Итак, добрый дзень, паважаныя гледачы. Сёння мы з вами будзем пісаць дыктант, які размешчаны ў зборніку на старонцы 156 і называецца ён «Явар». Запісалі пасярэдзіне «Явар». Зараз уважліва слухаем дыктант, потым пачнем пісаць. Явар – экзатычнае для беларускай зямлі дрэва. Аднак яно займала значнае месца ва ўяўленнях славян. Звыклы для дунайскага рэгіёна, явар здзіўляў нашых продкаў велічным выглядам, вялікімі памерамі і доўгім векам жыцця. А радавод свой гэтае дрэва вяло ад пачатку свету. Больш за тое, у архаічных калядках сустракаецца вобраз явара, які ўзносіўся пасярод шырокага мора акіяна яшчэ да часоў першастварэння, калі нават не было пачатку свету і не было ні неба, ні зямлі. З яварам нашы продкі звязвалі спадзяванні на лепшы лёс. Каля гэтага свяшчэннага дрэва, апавітага любоўю і пашанай, выконваліся найважнейшыя каляндарныя і сямейныя абрады. Старэйшыя мудрыя людзі вырашалі складаныя лёсавызначальныя пытанні. У вусна-паэтычных творах згадваецца, як у явара прасілі парады, суцяшэння, дапамагалі ў цяжкіх жыццёвых сітуацыях. З каштоўных яваравых лісця голля рабілі важныя атрыбуты вясельных рытуалаў, а драўніну выкарыстоўвалі для распальвання вогнішча, на якім павінен пячыся каравай. Итак, узялі ручкі, першы сказ. Явар – экзатычнае для беларускай зямлі дрэва. З чырвонага радочка пачынаем пісаць. Явар – экзатычнае для беларускай зямлі дрэва. Проверяем сказ. Явар – экзатычнае для беларускай зямлі дрэва. Аднак яно займала значнае месца ва ўяўленнях славян. Аднак яно займала значнае месца ва ўяўленнях славян. Аднак яно займала значнае месца ва ўяўленнях славян. Звыклы для дунайскага рэгіёна, явар здзіўляў нашых продкаў велічным выглядам, вялікімі памерамі і доўгім векам жыцця. Звыклы для дунайскага рэгіёна явар здзіўляў нашых продкаў велічным выглядам, вялікімі памерамі і доўгім векам жыцця.
довгим веком життя. Провіряємо диктант, не диктант, провіряємо сказ. Звиклий для Дунайського регіона, явор здзіўляў наших продкаў велічным выглядам, вялікімі памерамі і доўгім векам жыцця. А радаводства гэтае дрэва вяло ад пачатку свету. А радавод свой гэтае дрэва вяло ад пачатку свету. Правіраем сказ. А радаводства гэтае дрэва вяло ад пачатку свету. Больш за тое, у архаічных калядках сустракаецца вобраз явара, які ўзносіўся пасярод шырокага мора акіяна яшчэ да часоў першастварэння, калі нават не было пачатку свету і не было ні неба, ні зямлі. Больш за тое, у архаічных калядках сустракаецца вобраз явара, які ўзносіўся пасярод шырокага мора акіяна, яшчэ да часоў першастварэння. Калі нават не было пачатку, свету і не было ні неба, ні зямлі. Правіраем сказ. Больш за тое, у архаічных калядках сустракаецца вобраз явара, які ўзносіўся пасярод шырокага мора акіяна яшчэ да часоў першастварэння, калі нават не было пачатку свету і не было ні неба, ні зямлі. Наступны сказ пішам з чырвонага радочка. З яварам нашы продкі звязвалі спадзяванні на лепшы лёс. Чырвоны радок. З яварам нашы продкі звязвалі спадзяванні на лепшы лёс. Правіраем сказ.
З яварам нашы продкі звязвалі спадзяванні на лепшы лёс. Каля гэтага свяшчэннага дрэва, апавітага любоўю і пашанай, выконваліся найважнейшыя каляндарныя і сямейныя абрады. Старэйшыя мудрыя людзі вырашалі складаныя лёсавызначальныя пытанні. Каля гэтага свяшчэннага дрэва апавітага любоўю і пашанай, апавітага любоўю і пашанай, выконваліся найважнейшыя каляндарныя і сямейныя абрады. Каляндарныя і сямейныя абрады старэйшыя мудрыя людзі, працягваецца сказ, старэйшыя мудрыя людзі вырашалі складаныя лёсавызначальныя пытанні. Лёсавызначальныя пытанні. Правяраем сказ. Каля гэтага свяшчэннага дрэва, апавітага любоўю і пашанай, выконваліся найважнейшыя каляндарныя і сямейныя абрады. Старэйшыя мудрыя людзі вырашалі складаныя лёсавызначальныя пытанні. У вусна-паэтычных творах згадваецца, як у явара прасілі парады, суцяшэння, дапамогі ў цяжкіх жыццёвых сітуацыях. З каштоўных яваравых лісця, голля рабілі важныя атрыбуты вясельных рытуалаў, а драўніну выкарыстоўвалі для распальвання вогнішча, на якім павінен пячыся каравай. Гэта апошні такі складаны сказ. У вусна-паэтычных творах згадваецца, як у явара прасілі парады. Як у явара прасілі парады, суцяшэння, дапамогі ў цяжкіх жыццёвых сітуацыях. Дапамогі ў цяжкіх жыццёвых сітуацыях.
Процягваецца сказ. З каштоўных яваравых лісця, голля. З каштоўных яваравых лісця, голля рабілі важныя атрыбуты, вясельных рытуалаў. А драўніну выкарыстоўвалі для распальвання вогнішча, на якім павінен пячыся каравай. Правяраем сказ. У вусна-паэтычных творах згадваецца, як у явара прасілі парады, суцяшэння, дапамогі ў цяжкіх жыццёвых сітуацыях. З каштоўных яваравых лісця, голля рабілі важныя атрыбуты вясельных рытуалаў, а драўніну выкарыстоўвалі для распальвання вогнішча, на якім павінен пячыся каравай. Правяраем увесь дыктант. Явар. Явар – экзатычнае для беларускай зямлі дрэва. Аднак яно займала значнае месца ва ўяўленнях славян. Звыклы для дунайскага рэгіёна, явар здзіўляў нашых продкаў велічным выглядам, вялікімі памерамі і доўгім векам жыцця. А радаводствы гэтае дрэва вяло ад пачатку свету. Больш за тое, у архаічных калядках сустракаецца вобраз явара, які ўзносіўся пасярод шырокага мора акіяна яшчэ да часоў першастварэння, калі нават не было пачатку свету і не было ні неба, ні зямлі. З яварам нашы продкі звязвалі спадзяванні на лепшы лёс. Каля гэтага свяшчэннага дрэва, апавітага любоўю і пашанай, выконваліся найважнейшыя каляндарныя і сямейныя абрады. Старэйшыя мудрыя людзі вырашалі складаныя лёсавызначальныя пытанні. У вусна-паэтычных творах згадваецца, як у явара прасілі парады, суцяшэння, дапамогі ў цяжкіх жыццёвых сітуацыях. З каштоўных яваравых лісця, голля рабілі важныя атрыбуты вясельных рытуалаў, а драўніну выкарыстоўвалі для распальвання вогнішча, на якім павінен пячыся каравай.